Пажар у чарнобыльскай зоне пагражае Беларусі. Украінскія пажарныя пакуль не могуць спыніць полымя. Памежны Брагінскі раён зацягнула дымам. Афіцыйныя ўстановы Беларусі супакойваюць грамадзянаў, але небяспеку уяўляе не толькі агонь, але і дым. Эксперты кажуць пра магчымыя наступствы хвалю анкалагічных захворванняў. Зміцер Смак. Узмоцненное подразделение, специальная техника и беспилотники. Украинская служба надзвычайных ситуаций стягивает в Чарнобыльскую зону все новые силы. Полымя охопило уже больше за 1100 гектаров и протягивая імкліва пашыраць смяротна-небяспечную территорию у бок белорусской мяжы. Ситуацию ускладняе сухое надвор'е, моцны ветер и небяспека на асобных участках тэрыторыі. Прыватнасці на некаторых лясных участках працы часова не праводзяцца праз пагрозу выбухова-небяспечных прадметаў. Гаворка про российские мины, что раскиданные на забрудженной территории, але пагроза не только от выбуховки. Надзвычай небяспечные и радиоактивные изотопы, что хаваются у мясцовой земли и дрэвах уже 40 годов, але за гэты час не стратили своей смяротной моцы. Звязанные десятигоддзямі формы цезію 137 и стронцию 90, яны як бы поднимаются просто у паветра. Частка цезію, яна може нават пераходзіць у паўлятучы стан. То бок субмикронные аэрозолі, яны здольны напрямую потрапляць у крываток чалавека. Вось. Ну і зноў жа не забываем про гэтыя вось альфа-эмітары плутонію. Пакуль украінскія пажарныя глытаюць небяспечны дым, Міністэрства лясной гаспадаркі Беларусі заспакойвае сваіх грамадзянаў. Афіцыйна заяўляем, на тэрыторыі Беларусі вагню няма. Пагрозы пакуль таксама няма. Да мяжы з нашай краінаю 7 кіламетраў. Калі сам агонь мяжы не парушаў, то дым ад яго ўжо даўно ў Беларусі. Гэта відаць нават на здымках з космасу. Шызыя клубы спачатку ахуталі Брагінскі раён, а цяпер працягваюць свой наступ на астатнюю Гомельшчыну. Сачыць за радыяцыйным фонам амаль няма сэнсу. Ваганні не будуць значнымі. Зафіксаваць небяспеку нейкімі спрошчанымі бытавымі дазіметрамі звычайны грамадзянін тут не зможа. Галоўная пагроза для беларусаў гэта не вонкавае выпраменьванне нейкае, а унутранае бета і галоўна альфа выпраменьванне тканінак бранхіяльнага дрэва. То бок гэта фармуе такую вельмі высокую стахастычную рызыку злаякасных новаўтварэнняў менавіта ў органах дыхання. Пакуль што афіцыйныя установы Беларусі чакаюць параду і нічога не раяць грамадзянам, можна знайсці толькі агульныя рэкамендацыі Міністэрства надзвычайных сітуацый для падобных здарэнняў. Неадкладна абараніць органы дыхання і эвакуявацца ў кірунку перпендыкулярным ветру. Выкарыстоўвайце рэспіратар, ватна-марлевую павязку або шчыльную тканіну, змочаную вадой. Калі пажар набліжаецца да населенага пункту, зачыніце ўсе вокны, фортачкі і вентыляцыйныя люкі. Зачыніце дзверы і заклейце шчыліны вільготнай тканінай або скотчам. Адзенне перад уваходам у памяшканне пажадана пакінуць на дварэ. На ім могуць асесці радыеактыўныя часціцы. Прыміце душ з мылам, старанна вымыйце галаву і прамыйце праточнай вадою вочы і нос. Ёсць спадзяванне, што спыніць пажар дапаможа дождж, што прайшоў некалькі гадзін таму. Але паводле прагнозу, заўтра вецер будзе паўднёвы і паўднёва-заходні. А гэта значыць, дым усё больш будзе распаўсюджвацца па Гомельшчыне. Акрамя Брагіна ў зоне рызыкі жыхары верхніх і ніжніх жароў, Камарына, а таксама насельніцтва Лельчыцкага і Мазырскага раёнаў. Зміцер Смак, Белсат.